Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мяне баюць казкі сны, вясеннія праталіны, і лесу шелест верасны, і ў поле дуб апалены. Марыя Барткова, супрацоўнік Дзяржаўнага літаратурнага музея Янкі Купалы. Добрый дзень. Добрый дзень. Запрашаю на нашу экспазіцыю, якая вельмі сімвалічна называецца «Шляхі паэта». Адразу нас сустракае Янка Купала, выяўлены ў поўны рост Міхаілам Савіцкім, народным мастаком Беларусі. А вакол паэта героі яго твораў, якія вельмі любіў чытаць мастак, якімі натхняўся проста на штодзённую сваё жыццё. З Мінску мы можам таксама віртуальна павандраваць в тыя мясціны Янкі Купалы, якія былі музеіфікаваныя. Гэта, канешне, Вязанка, мясціна нараджэння нашага песняра. Тут у нас вечная весна і цвіце бэз. Але гэтая мясціна прыгожая ва ўсе часы, і мы можам трапіць у той пакойчык, в якім і прыйшоў на свет маленькі Яська на купалле ў далёкім 1882 годзе. Гэта Ехімоўшчына, мясціна, дзе ён працаваў на бровары, знаходзіцца ў 90 кіламетрах ад Мінска. Акопы – гэта калыска Янкі Купалы як драматурга, бо тут створаны менавіта яго драматычныя творы, усе 4. І самы далёкі філіял нашага музея – гэта Купалаўскі мемарыяльны запаведнік Ляўкі. Тая самая аўтэнтычная сядзіба копаўскага лясніцтва, куды Купала ўпершыню прыехаў, і ў гэтым доме ён жыў улетку 1935 года. 270 кіламетраў, калі маеце сваю машыну, то вельмі лёгка зрабіць гэты шлях, а іначай трэба ехаць з перасадкай да Оршы, цягніком, потым аўтобусам да Копусі і там ужо да Ляўкоў. Шлях мой не стелецца сонцам і кветкамі, гладкай, павабнай нялёг раўніной. Паміж няўдалымі ўецца палеткамі, уецца зімой і вясной. Зямны шлях будучага паэта Яна, Яся, Луцевіча, як звалі яго дома, пачаўся ў Вязанцы ў 1882 годзе. Цяпер гэта славуты Купалаўскі мемарыяльны запаведнік Вязанка. І спадзяюся, што вы таксама былі і па гэтым макеце можаце пазнаць той домік, у якім нарадзіўся паэт. Падобна? Так. Неаднойчы там быў, там прыгожа вельмі. Сажалка, рэчка Вязанка, маленькае мястэчка. Мінск, сталіца Беларусі, вельмі значны горад для лёсу Янкі Купалы. Тут адбыўся яго творчы дэбют у газеце «Северо-западны край». Вось так выглядала газета, которую 15 мая 1905 года, напэўна, многія мінчукі прачыталі за ранішняй кавай. І сярод рускамоўных тэкстаў раптам пабачылі з яцямі, але па-беларуску, верш «Мужик», падпісаны гордым псеўданімам «Я Купала». І тут бачым рукапіс гэтага славутага верша, радкі якога многія беларусы ведаюць нават па школьнай праграме. І гэты твор нам сведчыць пра такую адметную рысу характару Янкі Купалы. Ён быў чалавек з вельмі тонкім пачуццём гумару. І весь гэты верш, пабудаваны на іроніі, актуальны і для нас у 21 стагоддзі. Што я мужик, усе тут знаюць, як ёсць гэты свет вялік, з мяне смяюцца, пагарджаюць, што я мужик, дурны мужик. Чытаць, пісаць я не ўмею, не ходзе гладка мой язык, бо толькі вечна ару, сею, бо я мужик, дурны мужик. Але вось часта цяпер такі сезон хваробаў і пандэмію мы перажылі, то тут ёсць такі слупок, блізкі нам усім. Як хворы ды бедзен, сам бяруся лячыць сябе, я чараўнік, бо я без доктара лячуся, бо я мужик, дурны мужик. Бо насамрэч я буду жыць, бо я мужик, завяршае Купала гэты твор, прысвечаны мужику, селяніну, які на сваёй зямлі можа жыць цалкам аўтаномна, не купляючы хлеб і мяска, смачныя кілбаскі ў магазине. І вяртае гэты верш нас да такіх традыцыйных каштоўнасцяў зямлі, вады. Нездарма яго сябра Якуб Кола спісаў сваю знакамітую паэму «Новая зямля». Так, гэта была мара кожнага чалавека – мець добрую, урадлівую зямлю ва сваёй уласнасці. Следам за Янкам Купалам можам прыехаць в горад Санкт-Петербург. Тады гэта была сталіца расійскай імперыі, і туды прыязджала шмат беларусаў альбо вучыцца, альбо працаваць.
то Янка Купала, дзякуючы свайму дабрадзею прафесору Браніславу Пімаху Шапілу, атрымаў магчымасць сістэматызаваць свае веды ў гэтым прыгожым горадзе. Горад гэты ён любіў па ім вандраваць, і дзякуючы ўспамінам яго сяброў мы ведаем нават шляхі і дарогі Янкі Купалы па Санкт-Петербургу. Самы славуты адрас гэта вось гэты дом, 4-я лінія, дом 45 на Васильевскім востраве. Калі ласка, запрашаем прыйсці пабачыць вялікую мармуровую шыльду, на якой залатымі літарамі будзе напісана: з 1909 па 1913 год у гэтым доме жыў народны паэт Беларусі Янка Купала. Ён таксама быў студэнтам. І калі акадэмічны год, то есть восень, зіму і вясну ён вучыўся в Санкт-Петербургу, то на лета на вакацыю ён ехаў у акопы. Такую назву меў фальварак, у якім жыла яго мама. І што рабіла мама? Яна трымала аж 60 дойных кароў, авечак, которых стрыглі і рабілі сукно. Пянігна Іванна Луцевіч была такая бізнес-вумен, сучаснай мовай кажучы. І, на жаль, праз час, праз розныя падзеі гістарычныя, якіх было шмат на Беларусі, ад усяго гэтага маёнтку захаваўся толькі вось такі сувенір, які, напэўна, сынка маме прывез у падарунак з Петербурга. А другім домам для Янкі Купалы быў тэатр мінскі гарадскі, які цяпер мы ўсе ведаем як Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы. І вось адтуль маем такі цудоўны макет да славутай п'есы «Паўлінка», якую паставіў рэжысёр Леў Ліцвінаў. Вот такая была сцэнаграфія, і такая ж захоўваецца. І мае гэта сцэнаграфія нават статус нематэрыяльнай духоўнай каштоўнасці культурнай Беларусі. І ў гэтым тэатры Янка Купала праводзіў вельмі шмат часу. І па ўспамінах Ларысы Гарэцкай, гэта жонка акадэміка Гарэцкага, мы установілі, в якім месцы ў тэатры сядзеў заўсёды Янка Купала. Гэта левая ложа, і там звярніце ўвагу, калі будзеце купляць білет в тэатр купалаўскі, то можаце купіць месца Янкі Купалы. Гэта адмысловы білет, які таксама дае права наведаць наш музей удвох. Янка Купала прыехаў у Мінск в 1919 годзе. Шмат разоў пераязджаў. Паўсюль яго было шмат суседзяў, сяброў, але нарэшце в 1926 годзе споўнілася яго мара мець свой дом, які ён купляе напалову са сваёй сястрой. Укладае ў набыццё гэтага дому ганарар ад зборніка «Спадчына», 4-й кнігі сваёй і першая, якая выйшла на тэрыторыі сучаснай Беларусі. І вось макет гэтага цудоўнага дома, дома пад таполяй, дома на паплавах, як тады зваўся парк Янкі Купалы, як мы цяпер прывыклі гэта месца называць. Вось такі цудоўны дом. А самае галоўнае, што вось калі мы пабачым там такія стэлажы з кнігамі, у яго была вялікая бібліятэка на 20 000 тамоў. І самыя каштоўныя экземпляры і свае рукапісы, свой асабісты архіў ён хаваў на самых верхніх паліцах. То ад вады Купала уратаваў свой скарб, а вось ад агню, на жаль, нету. На 3-й дзень Вялікай Адчыннай вайны вось гэты цудоўны дом згарэў. І на яго месцы цяпер стаіць наш музей на сядзібе Янкі Купалы, таму мы так з пераемнасцю і завемся Купала ў дом. Цяпер перад намі гасцёўня, у якой ёсць стол-трансформер, за які збіралася вялікая кампанія гасцей. На буфеце можам пабачыць цукеркі. Усе пляменнікі і гадаванцы Владзіслава Француна, якая у нас была педагогам, цукеркі любілі. І ва ўспамінах іх мы знайшлі марку самых любімых цукерак Янкі Купалы. Ён любіў міндальнае пралінэ. Гэта мішкі на севере, якіх ён заўсёды прывозіў з камандыровак. Як выглядаў кабінет паэта, таксама можам уявіць. Тут ёсць мемарыяльныя рэчы, напрыклад, гадзіннік, які бачым на стале. І ўспаміны сучаснікаў сведчаць, што Купала быў вельмі пунктуальным чалавекам, таму гадзіннікаў у яго было 2 у кабінеце. І 3-й быў на руцэ. І крэслы прыгожыя, якія мы тут бачым, гэта таксама мемарыяльныя рэчы, на іх сядзеў сам Янка Купала, толькі не ў мінскім доме, а ў Маскве ў кватэры свайго сябра мастака Канстанціна Елісеева. Самы далёкі помнік Янку Купалу знаходзіцца в Арроу-парку. Гэта запаведнік у штаце Нью-Йорк. На алеі паэтаў вось такі вобраз паэта сустракае ўсіх наведвальнікаў гэтага запаведніка, і, напэўна, яны так дзівяцца, хто такі Янка Купала. І в гугле, магчыма, правяраюць і знаёмяцца такім чынам са славутым сынам Беларусі. Песня моя не шукае чырвонцаў. Будучнасць гэткіх не знойдзе ў ёй плям. Жыць толькі хоча у радзімай старонцы, пеці па сэрцу усім добрым людзям.
Жыццёвы шлях Янкі Купалы завяршыўся ў Маскве. З арыгінальных дэталяў гасцініцы «Масква», дзе ён жыў, створана такая вось мастацкая інсталяцыя са сталі і шкла, сімвалічная лесвіца ў вечнасць. Мы з вами прыехалі ў Радашковіча. Мясцовыя людзі называюць гэтае месца Радашковіча. І зараз мы з вами знаходзімся ў касцёле Найсвяцейшай Троіцы, дзе ў 1882 годзе, 12 ліпеня, быў ахрышчаны Ян Луцевіч, больш вядомы як Янка Купала. Я буду молиться и сердцем, и думами. Распетую буду молиться душой, каб чорныя долі з мяцеліцаў шумамі ўжо больш не шалелі над роднай зямлёй. Добрый день. Прывітанне. Мы вельмі рады, што вы да нас завіталі і знайшлі час. Я так само. А вы ведаеце, куды прыехалі? Ну так агулам. Вы мне расскажете падрабязней. Філіял-музей Янкі Купалы Яхімоўшчына. Гэта адзін з будынкаў, які не будаваўся, а захаваўся так, як сапраўды бачыў Купала. Заходзьце. Гэта будынак з 1897 году. Гэта ў пана была летняя кухня. І зараз піражок нас павядзе у тую комнату, дзе жыў, мроіў Янка Купала. Так как Янка Купала быў на адказнай працы, быў памочнікам вінакура, то пан пасяліў Янку Купалу аддзельна. І нам пашанцавала, захавалася тая дзвер, тая ручка, да якой дакранаўся Купала. Пройдзем. І я усім сябрам і гасцям заўсёды кажу: дакраніцеся да гэтай ручкі, да якой дакранаўся Купала, і адчыняйце дзверь. Праходзьце. Ну, вось такая утульная комната, где жыў, як кажу, мроіў Купала, пісаў свае вершы. Захаваўся даже ложак. Мы не можем казаць, што это купалаўскі, но ложак з нашай мясціны. А майстар, кажуць, быў адзін. Так, можа, і на таком ложку і лежаў Купала. А яшчэ праз вось гэтыя акенцы глядзеў Купала. Паглядзіце. І вы ўбачыце дом, у якім працавалі яго сябры, якія працавалі на бровары. Таксама будынак захаваўся. Захаваўся і той бровар, на якім працаваў Купала. У той палове жыў Янка Купала, а ў гэтай палове жыў панскі эканом. І засталася цудоўная печ-камін. Камін з таго часу. Паглядзіце, як цудоўна і цікава ён выглядае. У Яхімоўшчыне яшчэ ні ў каго не было каміна, а гэта быў камін, захаваўся з таго часу. А яшчэ у летняй кухні ёсць таямнічка. Гэта падвал, які праходзіць пра ўсю летнюю кухню. Мало хто ведае, што палову вершаў, які напісаў Купала, былі напісаны ў Яхімоўшчыне і надрукаваны ў жалейкі. Калі я стала все болей чытаць яе, даведалася, што у Купала здесь у Яхімоўшчыне была нейкая каханка ці дзяўчынка. І каб зараз мы ведалі і чыталі гэтыя вершы, то каханку, наверное, мы вылечылі. Знайшлі? Да. Так, давайте, может, пару вершаў просто тут мы зачитаем, каб разумелі, пра што гледачы, пра што гаворка. Пашукай. Да, вот тут так. Вось, напрыклад, у яго ёсць такі верш. Да дзяўчатак. Ой, девочки, любочки, люблю вас, я у ваших, голубочки, сеточках увяз. Ох, мои вы соненьки, не знаю з чаго, не милы мне гоненькі шнурочка моего. Это вось раз. Молоды Купала. Да, молоды Купала. Да. Так, ёсць дзяўчынка, голубка моя. Дзяўчынка, голубка моя, кинь весело бочком ко мне, тобой зачарованный я, любуюсь на яве и у сне. Дзяўчынка, голубка, ходи ко мне, бо тебе я люблю, согрею на белой груди, утехай кахання усплю. Ось, які быў у нас
Купала. А мало хто ведає, правда? Да, мало хто ти версію згадує. Да, згадує. Слухайте, так, а може заховалися ще які будинки, зв'язані з купалом, окремя хати самої? Ну, конечно, заховався панський дом, куди Янка Купала прийшов уладковуватися на працю. Заховався свіран, який пан побудував в 1851 годі для своєї жени Ельжбети Сорокіни. Ну, як і оказалось, що заховався дом, де жили супрацовники Бровара. І заховався сам Бровар. Ну і, звісно, і природа, ті озера, той парк так само заховався. Так що можна що поглядіти і походити. Ось той будинок і та надпись, про що я вам казала. Побудований у 1851 року в честь жени пана Ш.С. Ельжбети Сорокіна. У нас таких сирано 2. У нас є що вам показати. Приїжджайте до нас у гості. Будемо вас чекати.